Будь ласка, Павліна, вам слово. Дякую, дякую. Так, окей. Зараз дайте мені хвилинку поспробувати поділитися своїм екраном. І, зараз, секундочку. Прогресія. Окей. Бачите мою презентацію? Що працює? Так, усе працює. Дякую, дякую, видатно. Окей. Я маю таку коротку презентацію про підготовку об'єктів до дигіталізації або іншими словами, як не попсувати речі, поки ми з ними працюємо. Бо якби хто найбільш псує експонати? Музейщики апошніх 100 годів згаджаються, що Ой, пробачте. Зараз я. Окей. Музейщики амаль апошніх 100 гадоў згаджаюцца над тым, што найбольш экспанаты псуюць яны самыя, проста таму, што больш за ўсё з імі працуюць. Экспанаты больш за ўсё хочуць, каб іх пакінулі ў спакоі, таму дыгіталізацыя надзвычай важная з кропкі гледжання і кансервацыі, бо мы дакументуем аб'екты, калі нехта хоча з ім азнаёміцца, то яны могуць зрабіць гэта з дыгітальнай версіі, а арыгінал не чапаць. Але калі мы ну, непазбежна будзем кранаць экспанаты падчас лічбавання, і гэта прэзентацыя будзе аб тым, як ім найменш нашкодзіць падчас гэтай працы. Моя прапанова была бы такая, каб зрабіць эту прэзентацыю такой, каб потым можна было бы яе даваць глядзець нашым валантэрам. І таму прапаную вам смела перабіваць мяне на любым этапе і дадаваць нейкую інфармацыю. І вось хацелася б ведаць, што нешта я пра гэту тэму ведаю, але дакладна ведаю не ўсё, таму смела далучайцеся да мяне. Што мы абмяркуем? У нас будзе трошку агульнай інфармацыі, тады ў нас будзе пра паперу, больш за ўсё ведаю пра паперу таму. Вельмі коротка пра фотаздымкі і вельмі коротка пра пластык. Я не ўключыла сюды вялікай колькасці медыяў, якія, я думаю, што для нас нашыя музеі наўрад ці іх маюць, кшталту там, ну, пергамент, скура і так далей. Калі, ну, увогуле это рэчы, якія патрабуюць даволі індывідуальных вырашэнняў. І не ўключыла таксама рэчаў, пра якія я сама не вельмі добра ведаю. На гэты, прынамсі, момант пра тэкстыль, пра дыгітальныя медыі. Вось, але ж з таго, што ведаю, паспрабую распавесці. І першая рэч гэта, што дыгіталізуецца ў першую чаргу, у адной калёнцы. Прабачце, каласка, гэта найбольш істотнае, так, суб'ектыўна, што нам здаецца, што тэрмінова варта, ну, не тэрмінова, але найбольш хуткасна варта распавесці нашай аўдыторыі, даць доступ нашай аўдыторыі і так далей. Ёсць другі падыход да таго, што трэба дыгіталізаваць у першую чаргу, гэта сходзячы з стабільнасці матэрыялу. Тут я зрабіла спіс ад самага нестабільнага ўверсе да нестабільных, але не так крытычна. І на версіі, як вы бачыце, это ўсё, што друкаванае на тэрмапаперы, это факсы і чэкі. Факсы, якія мы маем у нашай калекцыі, атрыманыя там, спрадукаваныя там які-небудзь 94 годзе, яны ўжо, ну, амаль што нечытальныя. І будзе толькі горш, таму пачаць дакладна варта з гэтага. Яны ніяк не кансервуюцца, ніяк нельга спыніць гэты працэс. Тады каляровыя здымкі і слайды, і фотастужкі, мабыць, вы бачылі, ці маеце ў сваёй калекцыі, калі здымак мае такі, сінюю такую фіолетавенькую афарбоўку. Гэта не эстэтыка, гэта не нейкая спецыяльная тэхніка, гэта з яго пакрысе сыходзяць колеры. І таму раіцца іх прыярытызаваць у дыгіталізацыі, каб захаваць колеры, прынамсі, у такім стане, у якім яны ёсць цяпер, таму што яны будуць руйнавацца і далей.
Тады касеты, флопікі, CD, DVD, рэчы не створаныя для доўгага жыцця, маюць вельмі невялікі жыццёвы цыкл, і калі яны яшчэ жывыя, то варта іх адсканаваць, і ну, там жыццё іх вылічаецца там 2-3 дзесяцігоддзямі. Каляровыя раздрукоўкі праз нестабільныя фарбавальнікі ў некаторых прынтарах. Там ёсць розныя, але разбірацца даволі складана, таму прасцей проста такія меды таксама прыярытызаваць. Шмат хто у гэты спіс уключае газеты, і мабыць, не мае рацыі. Мяне пераканала ў тым вось гэта кніга, якую я тут вокладку пакінула, «Double Fault» Нікальсона Бейкера пра гісторыю мікрафільму і газетаў, дзе ён даволі пераканаўча, мне здаецца, паказвае, што калі паперы захоўваць нармальна, то яны жывуць добра і доўга. Вядуцца рознага кшталту даследаванні наконт штучнага састарвання аб'ектаў, так, каб прасачыць, што можа на іх неяк дрэнна ўплываць, але насамрэч гэтыя даследаванні даволі спекулятыўныя, і давяраць ім, даверу ім, шчыра кажучы, няма. І таму я б з гэтага спісу газеты не ўключала бы. Вось. І агулам рэчы ў дрэнным стане, якія маюць патэнцыял далей руйнавацца. Так? Окей. Далей, трошку агульных правілаў, нейкай метадалогіі абыходжання з аб'ектамі. Калі мы будзем іх там трошку рамантаваць, то якія за гэтым стаяць правілы? Што першае, што праца з аб'ектам не можа яму шкодзіць, даволі лагічная думка, што інтэрвенцыя мусіць быць мінімальнай, часта аднаўляць аб'ект да нейкага першароднага стану проста нерацыянальна, гэта можа быць таксама шкодзіць яго істотнасці. І я дадала невялічкую рэферэнцыю тым, каму, мабыць, цікава, вось Апельбаум мае на гэты конт цікавых думкаў. І што усе гэтыя дзейнасці па кансервацыі ёсць частка біяграфіі аб'екта. То бок, па-першае, трэба дакументаваць, што вы робіце. Не ведаю, штосьці заклеілі, напішыце, што штосьці заклеілі, дасталі скрэпкі, напішыце, што штосьці дасталі, хто і калі. І таксама не намагацца рабіць нейкіх абсалютна нябачных зменаў, лічыцца, што так не варта рабіць. Хай яны будуць, мабыць, хаця бы не адразу, але ж, у прынцыпе, заўважныя. Так, і далей мы падыходзім да паперы. Першае пытанне, якое звычайна ўзнікае, гэта ці мы маніпулюем паперай з пальчаткамі ці без пальчатак. Мабыць, бывалі самі ў розных архівах. Я, прынамсі, бачыла архівы, якія патрабуюць пальчатак, бачыла, якія не патрабуюць. Спецыяльна паглядзела ў літаратуру апошніх гадоў, каб пераканацца, што без. Пальчаткі могуць быць занадта шурпатыя, і рухі ў іх могуць быць даволі нягерлыя, што ставіць нашыя паперы ў рызык механічных пашкоджанняў. Замест іх чыстыя рукі, без крэму і без дэзінфекцыйных ніякіх вадкасцяў. З фотаздымкамі, аднак, пальчаткі могуць быць даволі дарэчнымі. Тут адзінае, што калі я з калегамі абмяркоўвала прэзентацыю, то мне так яшчэ папікнулі, што чысціня рук справа суб'ектыўная, а пальчаткі гэта простая працэдура, так, але насамрэч правильно, чыстыя рукі, просто каб не пераносіць туш на нашы аб'екты далей. Тады іншая справа, гэта пазбаўленне ад усяго металёвага.
На выпадку, калі не стаіць мэта паказаць як бы гісторыю руйнавання кніжкі праз гады ці чагосьці папяранага, трэба дастаць з яе ўсе металёвыя аб'екты. На здымках тут ёсць вось рознага тыпу пашкоджання ад металу, ён ржавее і вось інструментам кшталту вось такога мы іх дастаем. Асцярожна са скобкамі трэба быць вельмі асцярожным, каб не параніцца, яны могуць быць даволі вострыя, вось, але ж даставанне іх даволі сутнае і часам проста нельга разгарнуць гэту кніжку, каб нармальна яе сфатаграфаваць, але ў прынцыпе, раз мы ўжо маніпулюем гэтым аб'ектам, варта яго пазбавіць ад усіх гэтых металаў, нават калі цяпер там няма пашкоджанняў, яны з'явяцца пазней. Так. Выпроствавання. Дзве тэхнікі. Ёсць адно марудная карцінка наверсе для паперу, якія сагнутыя на доўгі час былі сагнутыя на палову, у іх застаецца не разгінаюцца. Калі мы іх хочам там фотаграфаваць і так далей, то каб іх вярнуць, то ім вярнуць больш такую плоскі стан. Ёсць метода, якую нам паказалі архівісткі з літоўскага цэнтральнага архіву. Гэта самаробныя мяшэчкі з пяском з дробнай фракцыі. І цудаў не будзе, але будзе значна лепш. Над імі мяшэчкі такія са шчыльнай тканіны розных памераў, там ад я не ведаю, там 10 на 15, там больше і так далей. Можна файна іх мець розных колькасцяў і пакідаць так аб'екты на некалькі тыдняў, каб нават тыдзень будзе мець файную пазітыўную розніцу. Хуткае выроўніванне ідэальнае для маленькіх загінуў кшталту сагнутых краёчкаў і так далей. Гэта вось такой лыжкай, як на карцінцы, самай таксама звычайнай лыжкай з крамы, просто такое роўнае, маруднае, механічнае выгладжванне. І таксама атрымаецца даволі файны эфект. Гэта сутна рабіць, таму што калі з'яўляецца гэты згін, там, па-першае, яны валокны паперы шкодзяцца, так? Па-другое, з'яўляецца кантакт з паветрам. Адбываецца закісленне, і тады на гэтым месцы папера становіцца вельмі хуткай, і гэтыя кончыкі вельмі лёгка знікаюць наших папераў, таму каб захаваць гэтыя нашыя лісты, варта выраўняць гэтыя кончыкі, і значна прыстойней выглядае калі зрабіць это перад дыгіталізацыяй, рэчы выглядаюць значна прыстойней. Знойдзеныя аб'екты, дыгіталізуючы даволі часта у кніжках штосьці будзе, нейкія прыгожыя закладачкі, кветачкі і так далей. Вельмі прыемныя знаходкі, якіх не варта пакідаць там, дзе вы знайшлі, а пакласці ў асобную капэртачку, напісаўшы, адкуль вы іх забралі. З архіўнага ёсць у Польшчы Бескід Плюс, цудоўная крама архіўных усякіх рэчаў. Яны прадаюць всякія невялічкія капэртачкі з архіўнага пластыку. Ось ідэальна карыстацца такімі. Асабліва калі гэта аб'ект з іншай паперы, часам проста будзеце бачыць, што ён пакідае кіслы след пасля сябе, руйнуе паперу. Варта ад гэтых усіх рэчаў пазбаўляцца і не выкідаць, але хаваць на асобак. Падклейванне. Тады тут я маю два здымкі, такое да і пасля. Офісны скотч не мусіць быць у гэтай карціне ўвогуле ніколі ні пры якіх абставінах. Ёсць спецыяльныя архіўныя скотчы, наконт іх
трошку разыходзяцца меркаванні, некаторыя імі карыстаюцца, некаторыя не. Дарэчы, я забылася сказаць на самом пачатку пра нейкую тэрытарыяльнасць насамрэч гэтых школаў, то бок я распавядаю тое, што я вывучыла ў Вільні і ў Тарту. У Польшчы, мабыць, будзе іначай. То бок звяртайце на гэту ўвагу і маеце на увазе, што ёсць нейкія свае традыцыі і як і што робіцца. Але ж з архіўнай спецыяльнай ліпкай стужкай зноўку мы звяртаемся да той праблемы, што мы насамрэч не так добра ведаем, як старэе папера, таму што не прайшло дастаткова часу. Змест паперы ўвесь час мяняецца, і тое, як яна будзе паводзіць сябе праз нейкі час, мы часта не ведаем, і тое самае тычыцца архіўнай стужкі. То бок тэсты з штучным сталеннем, трошку ненадзейная. Надзейная рэч замест таго ёсць японская папера. Гэта слой тоненькай паперы, якая накладаецца паверх. Яна вельмі лёгка здымаецца, што файна па ўсіх рэстаўратарскіх стандартах. Яна здымаецца проста яе намачыўшы. І налепліваецца таксама намачыўшы вадой. Вось тая, якой мы карыстаемся, вось яна на карцінцы, і атрымоўваецца таксама мы праз тое, што падклеілі гэтыя такія зруйнаваныя куточкі, яны, па-першае, не рвуцца далей і значна хайней выглядаюць у дэгіталізаваных кніжках. Адклейванне. Адклейваць час ад часу даводзіцца просто здымаць клей з кнігаў. Калі гэта желатынавы клей стары, то ён звычайна ўжо рассохшыся даўно і просто адпадае сам. Калі гэта ліпкая стужка, вораг музейнага чалавека, то трошку больш складана. Мы мелі файныя результаты з ізапропілавым спірытам. Просто запрыскаваць гэты ліст выглядае вельмі страхотна, але ж ён выпарваецца цудоўна, ліпкая стужка здымаецца. Усё адно там будзе заставацца нейкі след пасля яе, можа заставацца след клею. Вельмі непрыемна, гэта проста яшчэ адно нагадванне, каб ніколі не карыстацца канцылярскай ліпкай стужкай у нашых справах. Шкоднікі. Калі вы сутыкнуліся з рознымі жучкамі, ніякага універсальнага рэцэпту для іх амаль што няма, таму што яны ўсе маюць свае апетыты, свае норавы і звычаі, але лічыцца, што 1-2 тыдні пры тэмпературы -30 мусіць працаваць для ўсіх. Я сама гэтага не рабіла, таму не магу параіць вам, дзе знайсці маразілку на -30. Варта, відаць, вярнуцца ў ваш мясцовы архіў за гэтай рэкамендацыі, тому што хатняя маразілка не пасуе, тым больш не пасуе вуліца, дзе ёсць шмат розных іншых магчымых рэчаў, якія могуць нашкодзіць аб'екту. І падчас дэгіталізацыі таксама, як і падчас захоўвання, не варта класці рэчаў на падлогу 5 сантыметраў ад падлогі, каб прынамсі пазбегнуць тых шкоднікаў, якія не могуць поўзаць уверх. З плесняю таксама розныя рэгіянальныя падыходы, але ведаю, што ў Варшаве, прынамсі, архіў гісторыі навачэснай мае спецыяльную камеру для вынішчэння плесні, і да іх можна звяртацца і прасіць дапамогі. У Літве архівісты гэта робяць у цэнтрах публічнага здароўя, таксама як варыянт, але увогуле, калі побачылі плесню, то апраніце маску і таксама не забудзьце паклапаціцца і пра сваё здароўе. Вось. Окей, вельмі коротка пра фотаздымкі адным слайдам.
Першае гэта не мацаць рукамі сам здымак. Я вырашыла знайсці стокавую фотачку для рукі, якая трымае здымак, і гэта было вельмі складана, тому што ўсе трымаюць здымак так не трэба рабіць, але трэба трымаць за краі, тому што, магчыма, вы бачылі, як на здымках застаюцца вельмі ясныя сляды падушачку пальцу і так далей. Гэта руйнуе ягоны верхні слой, таму для здымку варта карыстацца пальчаткамі, але ўвогуле фотографы просто трымаюць іх так за краёчкі. Я яшчэ, прабачце, пра здымкі скажу, што не мая галіна, ўсё, што на гэтым слайдзе ведаю ад Андрэя Антонова, які жыве ў Вільні, і цудоўнага эксперта ў галіне фатаграфіі, і за вялікай і якаснай кансультацыі раю звярнуцца да яго. Вось. Таксама Андрэй нас навучыў, што тое, што, як напэўна, ўсе бачылі вось тое, што фотаздымкі скруляюцца, з гэтым нічога не зробіш, таму што слой гэтай жалятынкі, якімі ён пакрыты, яна ссыхаецца з цягам часу, і іх трэба захоўваць так, каб намагацца гэтага не заахвочваць, але ў прынцыпе выпростваць іх такімі спосабамі, як мы выпроствуем паперу, не варта. Тым больш, што можа пры гэтым патрэскацца іх пакрыццём, можа быць толькі горш. Здымкі не праціраюць ніякай мікрафібрай і агулам нічым абразыўным. А пыл можна змыць набытую аптэцы вось такой клізмачкай, як на малюнку. І тут я ўзгадала, што я забылася вас папярэдзіць яшчэ пра паперу, што перад сканаваннем паперы мае сэнс яе працерці пяшчотнай нейкай мікрафібравай гранучкай, ці бываюць такія нават вельмі файныя архіўныя пальчатачкі спецыяльныя для працірання, таму што пыл будзе асядаць на сканеры, і чысціць сканер не вельмі прыемна. Вось. І апошняя рэч пра фотаздымкі, што камерцыйныя альбомы не пасуюць аніяк для доўгатэрміновага захоўвання, як і там файлікі, канцылярскія, ўсё такое. Калі вы атрымалі гэты фотаальбом з здымкамі і дастаеце іх, каб сканаваць, не кладзіце на месца. Зафіксуйце, у якім парадку яны былі, на месца класці не трэба. Лепш пакласці нейкую агортачку з нейкіслай паперы, якія таксама прадаюцца ў тым жа Бэст Плюс у Польшчы. Вельмі коротка пра пластык таксама, што даволі складаная тэма, не супер шмат маю вопыту, але ж нейкая базавая інфармацыя, што кансервацыя пластыку бывае замурудняльнай, таксама называюць прэвентыўнай, але вось Шашова зазначае, аўтарка гэтай кніжкі, зазначае, што гэтая матэрыя руйнуецца ўвесь час, таму не можна неяк там прэвентаваць, не даць ёй адбыцца. Яна адбудзецца ў любым выпадку. Можна яе толькі замарудзіць, і гэта пра умовы захоўвання пластыку, чтобы каб там не было бы святла, вільгаці, усяго чаго непрыемнага для пластыку. Або інтэрвентыўныя. І ачышчэнне гэта частка інтэрвентыўнай кансервацыі. Увогуле, інтэрвентыўнай кансервацыі, калі ёсць магчымасць пазбягаць, як і ўсімі аб'ектамі, яе варта пазбягаць, тому што вельмі лёгка пашкодзіць аб'екты. Але ачышчэнне пластыку часта бывае даволі непазбежнай рэччу.
тому што там як бы нарастае пыл, як бы ну, статык, тады ёсць тлушч, тады ёсць всякія хімічныя кампаненты, якія трошку заскладаныя для мяне, для майго разумення, але як бы акісляюцца і як бы псуюць пластык сваім чынам. Таму як бы ось я пакінула просто спасылку на тое, дзе варта пачытаць пра ачышчэнне пластыку, то бок механічна пластык зноўку можна як бы здзьмуць гэтай помпачкай нейкай клізмай, так? А хімічнае ачышчэнне, калі рабіць гэта неправільна, можа як бы цалкам знішчыць аб'ект, таму як бы важна разабрацца, які менавіта ў вас пластык, і ад таго як бы далей рухацца. Вось глядзіце спасылку. А, вось, гэта моя кароткая і спадзяюся, што ясная прэзентацыя. Давайце тады ніхто нічога не дадаў. Цяпер выдатны шанец гэта зрабіць. І таксама, калі нейкія пытанні, як бы, не ведаю, паспрабую адказаць, ці прынамсі запішу сабе і адкажу пазней, пачытаўшы і разабраўшыся. Окей? Ці ёсць хтосьці з намі? Ці вы мяне чуеце? Мне здаецца, усе сышлі. Окей, у такім выпадку не ведаю, напішыце, калі раптам ёсць нейкія пытанні ці дадатковыя парады, якія можна ўключыць, як бы дадаць да гэтай прэзентацыі, то можа напішыце ў чат і паспрабуем там як бы з імі разабрацца. Окей. І арганізатары, відаць, разышліся. Я тады, мабыць, адлучаюся, калі... Ой, дзякуй усім, хто напісаў у чат. І калі будуць нейкія пытанні, то, калі ласка, звяртайце. Ага. Так, дзякуй, Павел. Павел пытаецца. Вы разабралі кніжку, каб адсканаваць, дасталі скрэпкі, а далей збіраеце яе назад. Добрае пытанне. Яе абсалютна можна сшыць ніткай на гэты раз, нефарбаванай льняной ніткай. Сшыць назад, калі вы хочаце далей яе экспанаваць у адкрытым выглядзе. Але у прынцыпе, калі вы збіраецеся яе проста захоўваць у паліцы, то я бы нічога з ёй не рабіла, таму што як бы ўсе гэтыя маніпуляцыі, гэта дадатковая рызыка да механічнага пашкоджання кнігі і ну, наколькі я камунікавала з літоўскімі рэстаўратарамі, яны не сшываюць назад. Просто гэта ўсё кладзецца ў ахайную нейкую некіслую тэчачку і захоўваецца, бо калі ўжо людзі хочуць азнаёміцца, яны могуць азнаёміцца з дыгітальнай версіяй. Таму, ну, хіба для экспанавання, калі там адкрыты, тады можна сшываць. А так, як бы, вось. Ігор кажа, што забярэ маю лекцыю для свайго курсу. Ну, спадзяюся, што гэта што мае нешта карыснае дадаць. Але агулам як бы мы раіліся шмат з рэстаўратарамі літоўскімі, якіх мелі пад бокам. Да нас прыязджала таксама
гаспадарні з вось гэтага новачаснага архіву у Польшчы і ў Варшаве, как бы пакансультаваць нас. Тады як бы, ну, хадзіла тут у Тарту на лекцыі вось у універсітэце з кансерватарамі, як бы таксама вучыцца як то бок, ну, самая файная парада, мне здаецца, з таго, што мы навучыліся за вось сваёй працай, гэта нахабна ісці да людзей і прасіць іх дапамогі, і яны хутчэй за ўсё як бы будуць цалкам не супраць вам дапамагчы. Так, Павел пытаецца, як лепш захоўваць вялікія плакаты і афішы сучасныя апошніх дзесяцігоддзяў. Ці варта іх скручваць у тубусы, ці лепш разгарнуць? У прынцыпе, мне здаецца, што калі ёсць магчымасць трымаць разгарнутымі, то гэта самы лепшы варыянт, які утрымвае валокны паперы у такім стане, у якім мы іх хочам, так? Калі няма такой магчымасці, і ну, ввогуле тубусы окей, і у іх таксама захоўваюць, але калі ёсць магчымасць зрабіць тычку, як бы, ну, мы проста зрабілі для сваіх вялікіх плакатаў самаробныя тычкі з кардону, і калі можна туды абкласці яшчэ абкласці гэты аб'ект некіслай паперай, паперы з натальным пага, што таксама, ну, цалкам файны варыянт. І пра некіслую паперу яшчэ гэта трошку іншая тэма пра захоўванне, і што яшчэ варта, напэўна, як бы, чым яшчэ варта памучыць вашых мясцовых прафесійных кансерватараў, гэта запрасіць у іх кансультацыю пра правільнае захоўванне аб'екту, але вось некіслая папера это тое, што як бы універсальна раіцца, бо яна можа трошку і ўпітаць як бы кіслю з паперы і, ну, прынамсі не даваць як бы аб'екту кіснуць сабе далей, таму што кісля робіць паперу вельмі хуткай, і тады яна лёгка разбураецца, і тады мы маем як бы аб'ект у значна горшым стане, нецэльным стане, ну, як бы, чаго хацелася б пазбегнуць. Вось так. Ну і з тубусамі адзінае, што як бы не круціць іх туга. Калі ўжо не маеце як бы выбару інакш як класці ў тубус, то ну, як бы, не скручвайце вельмі туга, каб не рабіць лішняй напружанасці для тых папяровых валокнаў. Лепш трошку вальней. Ну, як бы, і дадам яшчэ да той папярэдняй думкі пра захоўванне, што як вось мы і праходзілі ў прэзентацыі, што ну, добрае захоўванне трошку дапамагае пазбегнуць шматлікіх далейшых праблематаў і патрэбаў у дадатковай кансервацыі. Як бы, мала таго, што мы ўжо аб'екты як бы атрымоўваем часта ў праблематычным стане, таму што як бы іх належнае захоўванне у пабытовым стане, ну, часта проста немагчымае, часта як бы нейкая спецыфічнае захоўванне, гэта частка біяграфіі аб'екту, калі там, ну, не ведаю, штосьці там зямлі выкапалі, там, ці з печкі дасталі, ну, маем такія экспанаты. Ну, прынамсі, папрасіць пра дапамогу наконт добрых умоваў і добрых практыкаў захоўвання, наколькі гэта рэалістычна ў нашых умовах, ну,
таксама вельмі варта. Не ўсё мы можам рэплікаваць так, як у вялікіх музеях і асабліва будынках, якія будуюцца спецыяльна для музейнай функцыі, дзе як бы распраектаваныя сховішчы так, каб там трубы не былі побач са сховішчамі і так далей. Ну, вось поўная бяспека, так, але штосьці мы цалкам можам рэплікаваць і варта. Окей, чат, напэўна, скончыўся, і але ж калі будзе нейкія пытанні, то пішыце, калі ласка, будзем разбірацца, калі буду ведаць, то адпавяду, калі адкажу, калі не буду ведаць, то пацікаўлюся і тады адкажу. Дзякуй вялікі ўсім, хто паслухалі, і